Кожнае падарожжа – гэта займальны працэс. Кіламетры дарог, нечаканыя сустрэчы і прыемныя знаёмствы. Шматвяковая гісторыя і старажытныя традыцыі, маляўнічыя краявіды і экалагічна чыстая і некранутая прырода. А таксама казкі, легенды і паданні, якія яшчэ памятаюць мясцовыя жыхары. Дзіўны і непаўторны свет сельскага жыцця ў тэлепраекце пра падарожжы. Сири, как косить косой? До дому у невядомое. Едем у Десну. Глядите у пятницу на Беларусь 4 Витебск и онлайн на vtv.by.